Мама Му будує дамок. Мама Му стояла на паші. «Якая цудовная восень!» – думала яна. «Лісце такое каляровае! А як прыгожа, калі сонца свеціць скрозь галінкі дрэваў!» Раптам яна нешта пабачыла. «Пакажу крумкачу, калі прыляціць», – сказала яна. «Вось ужо ён усцешыцца». Лоп-лоп-бум! Гэта прыляцеў крумкач. «Прывітанне, крумкач!» – сказала мама Му. «Вітаю цябе, мама Му!» – павітаўся крумкач. «Хадзі, я табе нешта пакажу», – паклікала яна яго. Паклікала яго мама Му і пайшла да дрэваў, што раслі за кароўнікам. «Ды бачыў я ўжо гэта ўсё», – прабурчэў крумкач. «Што там у цябе ізноў?» «Гэта вельмі прыгожа», – сказала мама Му. «Вось пабачыш». «Во!» – сказала мама Му і зірнула ўгару. «Глядзі!» «Во!» – здзівіўся крумкач. «Ты хацела паказаць мне звычайнае дрэва? У мяне шмат спраў, і няма ні хвіліны, каб глядзець на абы што». «Але зірні вунь туды, крумкач, паглядзі уважлівей, і ты пабачыш, што там зрабілі дзеці». «Што?» – спытаў крумкач. «Стос дошак? Навошта гэтыя дзеці зацягнулі столькі дошак ажно на самае дрэва?» «Гэта ж дамок, крумкач». «Дамок? Вунь там?» «Так», – сказала мама Му. «Дзеці такія разумныя. Яны распілавалі дошкі ды збілі іх цвікамі. І дамок гатовы». «Му, які прыгожы!» «І зусім ён не прыгожы!» – запярэчыў крумкач. «Але карр!» – закрычаў крумкач. «Яны сыходзяць! Цяпер, калі дамок ужо збудаваны, яны не мусяць ісці». «А можа, ім трэба да хаты?» – разважліва сказала мама Му. «Да хаты!» – абурыўся крумкач. «Нельга вяртацца да хаты, толькі збудаваўшы дамок. Трэба ім карыстацца. Заўсёды будуюць, каб мець, а не проста, каб будаваць». «А цяпер я хачу пабудаваць дамок», – сказала мама Му. Крумкач не даў веры сваім вушам. «Дамок?» – паўтарыў ён. «Му», – сказала мама Му. «Дамок на дрэве». «На дрэве?» – перапытаўся крумкач. «Не-не-не». Ён пачаў прамаўляць вельмі павольна і выразна. «Ты карова, мама Му, паўтарай за мной. Я карова. Каровы не лазяць па дрэвах і не будуюць дамкоў. Кажы гэта». «Я хачу пабудаваць дамок». Крумкач пачаў ізноў, яшчэ павольней. «Не, слухай уважліва і паўтарай. Каровы не будуюць дамкоў. Скажы гэта». «Зараз мне трэба знайсці малаток і цвікі». «А дзе карова возьме дошкі?» – запытаўся крумкач. «Здаецца, дзеці пакінулі колькі дошак», – сказала мама Му. «А што гэта там?» – закрычаў крумкач.
Малаток, Крумкач, трэба ўзяць малаток і... Але ж ты карова мне патрэбны малаток. Так, патрэбны, калі яны будуюць дамкі. Крумкач схапіўся за галаву. Але ж каровы не будуюць дамкоў. Трэба біць пасярэдзіне, каб патрапіць у цвік, сказала мама Му. Але паслухай, закрычаў Крумкач, у цябе ж няма ніводнай рукі, у цябе 4 нагі, у цябе няма чым трымаць малаток. Крумкач заплюшчыў вочы. У яе атрымалася, прашаптаў ён. Мама Му лупіла малатком і выглядала дужа задаволенай. Яна спявала: па цвіку, па цвіку, па цвіку, ку-ку-ку-ку. Яна азірнулася, каб паглядзець, ці атрымалася загнаць цвік. Я больш не магу гэтага бачыць, сказаў Крумкач. У мяне алергія на кароў, якія заганяюць цвікі. Чырвань высыпала па ўсім целе. Я захварэў, я паляцеў да хаты. Аёй, аёй, сказала мама Му. Крумкач ізноў узбадзёрыўся. Цвік загнуўся, закрычаў ён і паказаў дзе. Мама Му асцярожненька стукнула малатком. Аёй, зноў сказала яна. Ты сапсавала і гэты цвік таксама, закрычаў Крумкач. Ты пагнеш усе цвікі, мама Му, трэба біць пасярэдзіне. Я ведаю, адказала мама Му, але гэта надта цяжка, калі трымаеш малаток хвастом. Часам я не магу патрапіць па цвіку. Па цвіку? Бурчэў Крумкач. Часам ты не трапляеш нават па дошцы. Паслухай, мама Му, пілу ты дакладна не зможаш трымаць хвастом, закрычаў Крумкач. Му, Крумкач, адказала мама Му і пачала пілаваць. Калі ў цябе ёсць хвост, ім можна трымаць нават пілу, але не ўсе маюць хвост, таму калі яго няма, то сапраўды цяжкавата ім трымаць пілу. Але ж ты пілуеш крыва. Му, Крумкач, мне і так добра. Карр! Калі пілаваць крыва, атрымаецца кепскі дамок. Му, крыва зусім не значыць кепска. Не, абурыўся Крумкач. Кепска значыць кепска, а крыва значыць крыва. Мама Му амаль скончыла пілаваць. Але правесці пілой апошні раз было вельмі цяжка. Тады мама Му злёгку стукнула па дошцы, і яна адламілася. Ура! Усцешылася мама Му. У мяне атрымалася! Ну вось, цяпер дамок гатовы, сказала мама Му. Але карр! Запярэчыў Крумкач. Нельга ўсё, што заўгодна называць дамком. Я спускаюся долу, задаволена адказала мама Му. Долу? Абурыўся Крумкач. Калі дамок збудаваны, ты мусіш быць там, жыць, бавіцца. Нельга проста пабудаваць дамок на дрэве, а потым залезці на іншае дрэва і пабудаваць яшчэ адзін. Толькі ўяві сабе, што ўсе будуць так рабіць. Тады на кожным дрэве ў лесе з'явіцца па дамку. Як гэта будзе выглядаць? Напэўна, весела, сказала мама Му. Весела? Закрычаў Крумкач. У мяне зараз адымуцца крылы. Штораз, калі дзяцел будзе стукаць па дрэве, ён будзе стукацца галавой аб дамок. Ты мяркуеш, гэта вельмі весела? Калі дамкі будуць такія ж прыгожыя, то... Прыгожыя? Закрычаў Крумкач.
Ты называеш гэты крывы стос дошак прыгожым? Ты нават не ўяўляеш, як мусіць выглядаць сапраўдны дамок. Але ты дакладна ведаеш, як, спакойна сказала мама Му. Ведаю, карр! Так, гэта я ведаю дакладна. Зараз я пакажу табе, як трэба будаваць. Толькі на пачатку прынясу свае адмысловыя інструменты. І Крумкач пачаў будаваць. У яго былі малаток і цвікі, і піла, і дошкі, а таксама шрубкі і адкрутка, і лінарка, і рулетка, і іголка, і нітка, і швачная машынка, і сок, і тэрмас, і канапкі, і бігнокль, і сцяг. Ён працаваў вельмі хутка. Ён карыстаўся амаль усімі сваімі рэчамі адначасова. Ён загнаў усе цвікі і закруціў усе шрубкі. Ён увесь час нешта вымяраў ды ўзважваў, але ўрэшце дамок быў збудаваны. Атрымаўся крумкачыны замак, сказала мама Му. Цяпер мне няма чаго рабіць, адказаў Крумкач. Але ж ты пабудаваў дамок, і ён такі прыгожы, Крумкач. Але ж ён ужо збудаваны, сказаў Крумкач. Што рабіць далей? Што б такое прыдумаць? Што звычайна робяць, калі пабудуюць дамок? А ты заходзіў унутр. Хіба ты не хочаш туды зазірнуць? Зазірні ты, зазірні. Навошта абавязкова заходзіць ува ўсе дамкі, якія будуеш? У мяне шмат іншых справ. Я не магу ад відна да відна зазіраць у розныя дамкі. Я паляцеў да хаты. Бывай. Лоп, лоп, лоп. Крумкач паляцеў да хаты. Бывай, Крумкач, сказала мама Му. Ты збудаваў надзвычай прыгожы дамок. Але Крумкач гэтага не пачуў, бо быў ужо далёка у сваім крупкачыным лесе. Крумкач будаваў сапраўды хутка, сказала мама Му. Вельмі шмат цвікоў пагнулася. Але Му, можна адзін, а можна два цвікі скрывіць. Усё адно дамок стаіць.